Ад бытавых скаргаў да пытанняў медыцыны старшыня гомельскага аблвыканкама Іван Крупко правёў прамую тэлефонную лінію і асабісты прыём грамадзян. У цэнтры ўвагі нязручнае размяшчэнне ФАПа, брудная вада і цяжкасці з паступленнем у 10 клас. Маштаб праблем на свае вочы ўбачыла Татьяна Пименёнкова. Я меняю фильтр, делаю запись себе, когда я поменял, то есть это запись снятия старого фильтра, естественно, установка нового фильтра, все. И потом визуально наблюдаю, смотрю, что с водой. Да якасці жыцця ў вёсцы Рамановича у Сергея Ключынскага пытанняў не ўзнікала да мінулага года. Асноўная праблема на сённяшні дзень – якасць вады. Галоўны маркер камунальнага збою, на думку мужчыны, расходнікі для ачышчальных сістэм. Калі раней стандартны фільтр Сергей меняў раз у 6 месяцаў, то зараз яго ресурс вычерпываецца за 2 тыдні. В ноябре месяце 2025 года я по электронной почте написал обращение в водоканал, Гомельводоканал. Приехал с их стороны водоканала химлаборатория, проверили все, типа, у вас все хорошо. Я говорю, как хорошо, когда вы же видите, какая вода. Не было бы фильтра этого, эта вода идет дальше, которую я пью. І гэта не адзін з варот. Далей былі пісьмы зноў у вадаканал, да дэпутатаў, камунальнікаў. Адказ адзін – усё ў норме. Таму было вырашана ісці на прыём да Івана Крупко. Сергей Ключынскі прыйшоў не з пустымі рукамі, толькі ёсць нюанс. Гэтая іржавая вадкасць не вада з крана, а асадак з фільтра. Падключылася і санстанцыя. Спецыялісты запэўніваюць, усе паказчыкі ў норме і пагрозы для здароўя няма. Іван Крупко даручыў усталяваць за якасцю вады пастаяннае назіранне і рэгулярна браць новыя пробы на аналіз.